што ж напісаць? Ваўкавыск. Гэта ж не Мінск, нават не Гродно. А як апісвалі мой горад паэты? Якія словы ўзяць у якасці эпіграфа? Па мясцінах памятных прайдуся, дзе шапоча казкі вецярок. Я тваёю доляй ганаруся, Ваўкавыск, мой слаўны гарадок. Абыду вакол твае абшары, ты мне любы зблізку і здалёк. Над табой лунаюць песні мары, Ваўкавыск, рабочы гарадок. Пастаю ў ліпнёвы ціхі вечар ля падножжа шведскай гары. Можа, тут баграцыёна стрэчу пры ўсходзе яснай зары. Я люблю сівых вякоў паданні, ды найбольш пачуць сягоння рад пераклічку цягнікоў у ранні і весёлы смех тваіх дзяўчат. Па шырокай плошчы я прайдуся, хай навее песню весірок. Я табой заўсёды ганаруся, Ваўкавыск, любімы гарадок. Які ж цудоўны мой горад! Якія таленавітыя людзі жывуць тут! Люблю цябе, моя старонка.